Прывітанне ўсім. Тэма сённяшняга урока Caged System. Чаму Caged? Гэта ангельская назва для цэлай сістэмы татальнага бачання грыфа. І я не буду яе перайменоўваць у беларускую мову, таму што мы карыстаемся амаль усе лацінскімі назвамі акордаў. Мы ўсе называем акорды лацінскімі літарамі. І таму гэта Caged System будзе нам дапамагаць. Caged – гэта слово, якое складзена з літараў з назваў акордаў. Я бы хацеў, каб вы не трапілі ў пастку. Бо cage па-ангельску – гэта краты альбо клетка. Ці закратаваны, узяты ў клетку, Caged System дае нам даволі высокую ступень свабоды. Перад тым, як перайсці да самой сістэмы, патлумачу, што значаць гэтыя літары. Гэта назвы акордаў, лацінскія назвы акордаў у так званай адчыненай пазіцыі з адчыненымі струнамі. Ты все гэтыя акорды вельмі добра ведаеш. Гэта першыя акорды, якія мы пачынаем вучыць. Звычайна іх называюць блатныя акорды ці па-ангельску каўбойскія акорды. Пакажу усе 5 акордаў менавіта ў тым парадку, у якім яны знаходзяцца ў Caged System. Першы акорд C. Другі акорд А. Третій акорд Г. Четвертий акорд Е. І п'ятий акорд Д. Любую тему, яку я тут здымаю, вы, конечно, можете засвоіць самастойна, але з настаўнікам гэта будзе значна хутчэй. Таму запрашаю вас на свае урокі. Для тых, хто жыве ў Варшаве і блізкіх аколіцах, вы можете атрымаць урокі асабіста. Для ўсіх астатніх існуе сеціва. Мае урокі праз сеціва арганізаваны на сусветным узроўні. Я дакупіў абсталяванне, каб вам было зручна, каб вы чулі адпаведны гук, каб все было зразумела. Таму звяртайцеся, я прааналізую вашу гру, я дам вам парады. Гэта могуць быць і майстар-класы, і заняткі ад самага пачатку. З дзецьмі, з дарослымі і з людзьмі майго веку і нават старэйшымі. Таму што для музыкі няма веку. Музыка гучыць для ўсіх. І для дзяцей, і для дарослых, і для старэйшых. Все, чакаю вас на свае урокі. І зараз я пакажу вам Caged System для акорда C. Першая форма. Акорд C в форме C. Другая форма. Акорд С в форме А. Глядзіце, як гэта працуе. А. Але гэта акорд А в форме А. А акорд С в форме А. Гэта вось такі акорд. То бок нота С у яго на 5-й струне, як і тут. Але ён знаходзіцца вось тут. Калі вы гэта зразумееце, вы зразумееце всю гэтую сістэму. Акорд С в форме С, акорд С в форме А, потым за гэтыя 3 ноты чапляецца акорд С в форме Г, паглядзіце, Г, Г в форме Г і С в форме Г. Потым за гэтыя ноты чапляецца акорд С в форме Е. Гэта знаёмы вам Е. І С в форме Е. І апошняе С в форме Д. Вось Д. А вось С в форме Д. І для тых, хто ўжо шмат разоў наведаў нашу школу, за 12-м ладам все паўтараецца. Мы просто бярем акорд С, і ён гучыць вось так прыгожа. Гэта все той же акорд С. Caged System для акорда С. С в форме С, С в форме А, С в форме Г, С в форме Е,
І це в формі Д. І ще раз, це в формі С. Дальше тлумачення для тих, хто підпишеться на Patreon або підпишеться на мою платну музичну школу «Прозбай Мія Кофі».